воскресе! Воістину воскресе! Дякую вам усім за ваші молитви. Щиро вас вітаю з п'ятої неділі, з п'ятим воскресеньем після Пасхи. І сьогодні ми читали уривок з Євангелія паводле Яна Богослова про зустрічу Ісуса з самарянкою, з жінкою з області Самарія, яка лежала в той час поміж Галілеєю, паўночным рэгіёнам, дзе, власна, Ісус і правёў большую частку свайго жыцця, і паўднёвай часткай Юдэі, куды Ісус хадзіў у Іерусалім на розныя святы. І вось чарговы раз яму давялося праходзіць праз Самарыю для таго, каб трапіць у Іерусалім. І мы бачылі, што ён сустрэўся з жанчынай каля крыніцы, якую, паводле падання, яшчэ патрыярх Якаў выкапаў. І заўважце, што жанчына таксама называе Якова сваім айцом, айцец наш Якаў. Ён быў, агульным патрыярхам не толькі юдэяў, але і самарыцян. Вось мы не зусім добра, так, у нас не выклікае гэты ўрывак столькі эмоцый, столькі пачуццяў, столькі асацыяцый, якія ён выклікаў у тыя стагоддзі, калі ён быў напісаны. Таму што паміж юдэямі і самарянамі была настолькі вялікая варожасць, што вельмі часта гэтыя сустрэчы заканчваліся добра, калі проста халодным прыёмам, але часцей, дастаткова часта бывалі розныя сутыкненні, розныя канфлікты непрыемныя. Вось сляды гэтага мы чытаем, і вось пра гэта чытаем нават і ў сённяшнім урыўку, калі вяртаюцца вучні Ісуса і здзіўляюцца, хаця яны не наважваюцца спрачацца са сваім настаўнікам, чаму ж ты размаўляеш з гэтай жанчынай, але яны здзіўляюцца, як ён мог дапусціць такое не проста жанчынай, яшчэ самарянкай. Вось гэты ўрывак паказвае нам вельмі важныя аспекты вучэння нашага настаўніка, нашага Господа, на якія мы часам не звяртаем увагі. Дзесяцігоддзі за дзесяцігоддзямі, стагоддзі за стагоддзямі людзі ўзводзяць сцены паміж сабой. Людзі ствараюць раздзяленні. Гэтыя раздзяленні, яны доўжацца часам стагоддзямі. І часам варожасць толькі нарастае і стае ўсё большай і большай. Мы бачым, што тая варожасць, пра якую мы чытаем у жыцці Ісуса Хрыста, гэтая варожасць паміж людзьмі, яна існуе дагэтуль. І людзі працягваюць дзяліцца, і хрысціяне працягваюць дзяліцца. Паглядзіце, колькі канфесій хрысціянскіх, колькі розных цэркваў, якія называюць сябе хрысціянскімі. І колькі расколаў розных, і кожны, хто аддзяляецца, адна група хрысціянаў, якая аддзяляецца ад другой групы хрысціянаў, канешне ж, лічыць, што яна робіць гэта на вельмі сур'ёзных такіх асновах, яна мае нейкае права і больш таго абавязак аддзяліцца для таго, каб абараніць праўду Божую, як думаюць гэтыя людзі. Тое самае было з самарянамі, тое самае было з юдэямі. Паміж імі была сцяна, якую было, здаецца, амаль немагчыма пераадолець. Але Ісус паказвае гэтай жанчыне у адказ на яе пытанне, дзе ж правільна пакланяюцца Богу, хто ж усё ж такі правы ў гэтым спрадвечным спрачанні паміж юдэямі і самарянамі, дзе належыць пакланяцца Богу, на гары Сіён
у Єрусалімі, як це стверджали юдеї, ці на горі Горизим, яка була у Самарії, яка так само вже достатково давно була центром такого релігійного поклоніння Господу. Самарянаў, у іх таксама яны працягвалі гэтай старажытнай традыцыі, якія зыходзяць яшчэ да Маісея, да Авраама, але у іх былі пэўныя адметнасці ў веравызнанні, у вучэнні, у практыцы жыцця, але ў цэлым яны пакланяліся таму самому Богу, што і юдэі. Таму яны пытаюць, дзе ж правільна пакланяцца. Ісус з аднаго боку кажа, што все ж таки у гэтым спрадвечнай дыскусіі паміж двумя народамі правыя юдэі, таму што Месія прыходзіць навіда ад гэтага народа, юдэйскага народа. Ён кажа, што я перад табою, вось я той Месія, якога чакаюць і маі суплеменнікі, якога чакаюць і ваш народ, якога ты чакаеш. Але ён тут адразу, як толькі ён гэта сказаў, што Месія прыходзіць з юдэяў, адразу выводзіць жанчыну на нейкі новы ўзровень мыслення, на той ўзровень, дзе гэтыя раздзяленні яны пераадольваюцца. Бачыце, калі мы спрачаемся з вами, вельмі часта немагчыма выйсці з гэтага тупіка, з гэтага канфлікту. Неважна, у гэтым канфлікце удзельнічаюць 2 чалавекі, ці іх удзельнічаюць 100 ці 1000. Тому што у кожнага, як кажуць, свая праўда. У кожнага ёсць дастаткова такія вагомыя аргументы, каб сказаць, ну, паслухайце, вы хіба не бачыце, што тое, што мы кажам, яно відавочна, і гэта правільна. Іншы бок будзе казаць, паслухайце, ну, хіба вы не знаеце, што ўсё ж такі мы правыя. Кожны будзе мець такі, вось, я ж кажу, сур'ёзныя аргументы для таго, каб пацвердзіць свае тэзісы, свае нейкія перакананні. Але Ісус не працягвае спрачацца, не прыводзіць гэтай жанчыне 10 або 100 аргументаў на карысць юдэяў і таго, што яны могуць пакланяцца, што правільнае пакланенне гэта у Єрусаліме. Ён выводзіць яе мысленне на новы ўзровень, які пераўзыходзіць усе аргументы, які пераўзыходзіць усе раздзяленні. Ён кажа, што прыходзіць час, калі Богу будуць пакланяцца. Ні на адной гары, ні на другой. І ўвогуле гэта пакланенне будзе звязана не з нейкай геаграфічнай мясцовасцю. Пакланенне будзе звязана з такімі паняццямі, як дух і праўда, дух і ісціна па-царкоўна-славянску. Толькі тыя, хто пакланяецца Айцу ў духу і праўдзе, будуць ягонымі дзецьмі. Толькі такіх дзяцей ён шукае. І нам таксама, як хрысціянам, трэба ўсё ж такі разумець, што наш Айцец мае прыхільнасць не да нейкага геаграфічнага рэгіёну. Як часам, знаеце, вось людзі любяць ствараць такія, амаль што міфы. Вось, напрыклад, монахи на Афоне кажуць, што наша земля – гэта земля, якую полюбила Святая Богородица, яна тут жыве. Прыедзеце ў Грузію, скажуць грузіны, наша земля такая святая, што яе полюбила Богородица, і тут яе дом. Прыедзеце ў Расію, нам скажуць, паслухайце, хіба ж вы не ведаеце, што апошняе месца, дзе Бог жыве у гэтым грэшным свеце, гэта тут, у Расіі, і Маці Божая тут жыве. Паедзеце ў Жыровіцы, вам, канешне ж, скажуць, што яна тут жыве. І кожны будзе даводзіць, што вось гэтая мясцовасць самая святая. Афон, Жыровіцы, Грузія, Расія, Сербія. Яшчэ можна прыдумаць сотні рэгіёнаў, і кожны будзе адстойваць, што вось толькі ў нас нешта асаблівае святое. Але Ісус Христос не звязвае пакланенне праўдзівае, ісціннае пакланенне Богу ні з якім рэгіёнам, ні з якой мясцовасцю, ні з якім асобным канкрэтным народам.
а толькі з духам і з праўдай. І толькі той, хто умее слухаць голас Духа Божага, той, хто дастаткова глыбока жыве, каб пачуць яго у жыцці сваім штодзённым. І толькі той, хто чыніць праўду Божую, бо гэтае слова «праўда», якую Ісус, вось мы сёння чулі, да? Жыццё і ісціна. Слова «істина» па-беларуску «праўда», но заходзіць да старажытнага габрэйскага слова «эмет», якое азначае у тым ліку справядлівасць у адносінах да людзей, з якімі ты жывеш. Напрыклад, праўда, справядлівасць – это важная якасць, якая павінна была быць у кожнага кіраўніка дзяржавы, у кожнага цара. Ён павінен быў клапаціцца пра ўсіх бедных, пра сірот, пра удоваў і іншых людзей, які патрабуюць яго дапамогі. І таму той, хто умее, той, хто чуе голас Божий, чуе голас Духа Святого, і той, хто чыніць праўду Божую, той, хто справядліва адносіцца да тых людзей, які патрабуюць дапамогі, увогуле да людзей навакольных, хто чыніць праўду Божую, той можа называцца дзіцём Божым. І, магчыма, у апошнія дні мы с вами здзівімся, што, аказваецца, сярод дзяцей Божых, каго Бог заклікае да сябе, кажуцца зусім не тыя, хто называў сябе хрысціянамі тут. Зусім не тыя, якія былі вернымі тысячагадовым традыцыям, якія рабілі ўсё правільна, выконвалі ўсе патрабаванні, якія вось у нашай традыцыі існуюць. Але як можа аказацца, што все гэтыя людзі, і, магчыма, і я, і вы, былі не тымі, хто умее чуць голас Духа Святога, і не тымі, хто чыніў праўду Божую. І, магчыма, сярод гэтых дзяцей Божых акажацца самарані, мусульмане, буддысты, атэісты, у якіх заўсёды ёсць адчуванне Бога, як кажа апостол Павел. Кожны чалавек мае внутреннее адчуванне, што Бог існуе. Тое, што ён у галаве сабе стварае розныя гісторыі, гэта іншая справа. Але адчувае кожны гэты голас. Заўсёды ён існуе. І гэты чалавек можа чыніць праўду Божую, нават не ведаючы, што ён гэта робіць. А тыя, хто чытае Пісанне, тыя, хто ходзіць на службы, могуць жыць так, што гэтай праўды не чыніць, і Духа Божага не слухаць. Ёсць такая небяспека нават застыць у сваім такім рэлігійным, царкоўным, я б сказаў, нацыяналізме. Ёсць такая небяспека. Калі кожны народ кажа, толькі мы захавалі праўдзівую праваслаўную веру, толькі ў нашай краіне, у нашым народзе, у Святой Русі, у Святой Сербіі, у Святой Грэцыі. Толькі тут мы яшчэ захавалі вось гэтыя маленечкія астаткі сапраўднай веры, што можа прыводзіць да новых і новых раздзяленняў. Часта пад гэтым Святая Русь, Святая Сербія, Святая Грэцыя, Святая Румынія, кожная праваслаўная краіна лічыць, што яна свая святая, таму што яна захавала нейкую вернасць традыцыям. Але Ісус нічога не кажа ні пра традыцыі, ні пра богаслужэнне у храмах. Нічога ён кажа, толькі адно пакланенне патрабуе Бог у духу і праўдзе. Будзем памятаць пра гэта, каб нам у апошні дзень быць сярод сапраўдных дзяцей Божых, не тых, хто толькі так называўся. Амінь. Дзякуй.